выдержку не з гэтага альбома, а з папярэдняга, калі я не памыляюся. І яна так само такая інтэрактыўная у нас. То бок там мы будем карыстацца нашими ручками і нашими голосами. І там слово прыпее вельмі простае. І так, хтосьці, я чую уже ў зале, хтосьці ведае, што гэта будзе за песня. Гэта песня «Хвали». І на гэтую песенку мы робім ручками «Хвали» і дапамагаем Алесю падпеваць. Каб ён адчуваў сябе больш упэўненым на сцэне. Мы ж людзі, мы ж хвалюемся таксама. Мне вельмі хочется сказаць, што я вельмі рады бачыць сваю сяброўку з Менска. Я не буду называць яе імя і прозвішча. Вось. Спецыяльна не гляджу на яе, каб не паліць. Гэта для цябе, гэтая песня «Хвали», ты ведаеш, што это для цябе, што ці ўжо вока касіцца ў адзін бок, але бляха, не магу. Ну, для цябе! Песня «Хвали», погнали! Не, стоямба! Нешта вы некія вялыя і кіслыя. Давайте мы зробім песню спачатку. Калі я кричу «Гей!», вы мне дапамагаеце! Вось! І 3-4 сначала новую песенку «Хвали», погнали. Эй! Хвали змыюць увесь гэты свет, змыюць слоў і аркушы газет, панясуць праз прастору, праз час. Толькі ты усміхніся, хвалі лашаць нас, усё змые з твару зямлі. Ну звонкі вісну чаі, панясе і прастору, і час. Толькі ты не журыся, хвалі лашаць нас. 3-4! Хвали! Процессы и просводы, хвали! Пришествия заторы, хвали! Истории закружат мать. Посылай песню куплет! Эй! Часу з тобой назирать, як вода у потом прибывать, где змыє простору і час. Толькі ти усміхнешся, хвалі лашаць нас. Хвали! На секції просводи, хвали! Пришествия заторы, хвали! Истории закружат нас. Вышедшие за горы,